Маштаб вытворчасці на Светлагорскім ЦКК адчуваецца ўжо на першых секундах. У драўляна-падрыхтоўчым цэху драўніна праходзіць жорсткае сартаванне і глыбокую перапрацоўку, а карыць і здрабніць у дранку ключавое патрабаванне да якасці паўфабрыката. Штодзень гэты цэх перапрацоўвае каля 6 тысяч кубаметраў драўніны, і гэта дазваляе прадпрыемству працаваць з максімальнай прадукцыйнасцю. Пры гэтым аб'ёмы, якія вы бачыце за маёй спінай, гавораць самі за сябе. Праблем з сыравінай тут няма. Анатомія прыбытку Светлагорскага ЦКК выглядае наступным чынам. Падмурак і галоўны экспартны рэсурс – сульфатная цэлюлоза. Яе доля звыш 80%. Астатнюю частку дзеляць паміж сабой папера, кардон і высокатрывалая гофратара. Гэтыя віды прадукцыі забяспечваюць камбінату жалезную устойлівасць на сусветным рынку. Светлагорская прадукцыя пераадольвае тысячы кіламетраў на шляху да ключавых партнёраў, ад бліжэйшых суседзяў у Расіі і Узбекістане да найбуйнейшых эканомік Китая, Турции, Ирана и Венгрии. Светлагорский ЦКК по итогам 2025 года сработал рентабельно, имеет прибыль. В прошлом году мы сделали под 370 тысяч тонн. Вообще объем данного завода 400 тысяч тонн. Пока производство недозагружено, были вопросы, но мы стремимся выйти на данный показатель. Ад сыравіннай базы да гатовага прэміум-прадукту. Канец 2026 года стане для Светлагорскага ЦКК кропкай тэхналагічнага прарыву. Новы цэх па вытворчасці мікракрыпіраванай крафт-паперы – гэта 100% увасабленне даручэнняў кіраўніка дзяржавы аб глыбокай перапрацоўцы рэсурсаў унутры краіны. Формула поспеху простая. Камбінат бярэ сваю цэлюлозу і ператварае яе ў запатрабаваны высокапрыбытковы тавар. Гэта дае татальны кантроль над якасцю, стабільнасць паставак і новый статус на сусветном рынку упаковки. Персонал набирается, будет проходить определенное обучение, но в целом производство бумаги для комбината не новое. Единственное, что оборудование будет уже более современное, поэтому с обучением, я думаю, вопросов не возникнет больших. А в целом технология, она уже смонтирована и функционирует достаточно современная. У нас используется модифицированная варка, которая позволяет проводить процесс при более низких температурах, тем самым получать волокно более высокого качества. Модернизация на Светлагорскім ЦКК – один з галоўных сістэмаўтваральных праектаў усёй праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця на бліжэйшую пяцігодку. Александр Турчин разам з губернатарам Іванам Крупко дэталёва ацанілі сітуацыю на камбінаце. Урад трымае руку на пульсе, падтрымка камбіната і запуск новага імпартазамяшчальнага цэха крафт-паперы – гэта стратэгічныя задачы.